Ось така. Просто щось не говорю. Так, не зонча. Правильный. И поедем мы до хаты, як ми приїхали. У складі коментаторів отбулася за ним. У вас є так само, так? Важно, то по хвостах. Соединение прервано на чомусь. А, все, переподключился. Поважаний Зендяда, дякую вам за цінний стадіон і щирую підтримку команди. Будьте уважні у отношении результат работ и заставайтесь здоровыми. Мы вітаємо на сьогоднішньому матчі усіх зав'язаного футболу Кунцовки студії. Футбольний клуб Крукаши тримає футбольний клуб GGC United. Склади команди ділять сьогоднішній день. Склад футбольного клубу GGC United. Номер 1. Вячеслав Лєцин. Номер 45. Разбер Пизарчин. Номер 10. Алексей Воробей. Номер 11. Артем Колзовый. Номер 23. Юрий Володин. Номер 25. Михаил Полезанов. Номер 27. Георгий Чеканава. Номер 70. Николай Шпаков. 53. Александр Рыбис. Склад футбольного клуба Крукаши. Номер 1. Виталий Нерматович. Номер 5. Януш Лазутник. Номер 6. Давид Арык-Хаджиев. Номер 7. Вячеслав Малыкин. Номер 8. Арсений Старый. Номер 10. Костя Никапов. Номер 12. Григорий Конечный. Номер 13. Никита Костик. Номер 23. Ярослав Тамкович. Номер 66. Вячеслав Верещук. Номер 77. Данила Гордый. Головний тренер команди Надежда. Сьогоднішній день обслуговує бригада арбітрів у наступній складі. Головний арбітр Вадим Янковский. Помощники Михаил Семенов, Владислав Поляшкевич. Резервовый арбитр Владимир Цверков. Инспектор матча Виктор Матюшук. Є у прикола. Что вы на улице?
Откуда они выходят? Напевно, оттуда. В який ви буде... Колір, який у вас буде форми? Чорний? Белым. Білий. Так, а у ГГР... Так, стоят. Они черные. Ну ладно, чорний. Нехай буде чорний. Что мне тут? Слушай. Все. Ну, Що там зробити? Так. у них микрофон, да, не работает. Ну, Експеримент видовочно неудалий. Тим не менше. Что, мне просто наушники есть, конечно. Наушники. Ну, так зачем? Ну, мало. Чтобы самого себя слышать. Там за страхи. Минский дивизион другой. Сустракайте команды. Кругачи GGC Юнайтед. Скажи, что у него команда по-любому называется. Увага, поважані завзятори, просимо вас устати для виконання державного гімну Республіки Білорусь.
Добрый день, паважаныя заўзятары футбола, добрый день, аматары і проста паважаныя гледачы. Сёння мы з вами назіраем за матчам незвычайна фантастычнай каманды Хрумкачы супраць GGS United. І гэтыя 90 хвілін правядзем з вами мы, Іван Бартніцкі і мой калега Ефимович Леонид. Добрый день. Добрый день. І адразу ж перейдем до складаў команд. Я пачну з владароў поля, так бы мовіць. Нумар 1 Віталь Зигмантович сёння ў браме. Нумар 5 капітан каманды Януш Ладуцька. Нумар 6 Давуд Арабгаджыеў. Нумар 7 найлепшы бомбардзір каманды ў гэтым сезоне пакуль што Владислав Морозик. Нумар 8 Арсень Стариков. Нумар 10 Коская Намиката. Нумар 12 Эбука Неджи. Номер 13 Микита Кухтик, номер 23 Мирослав Тамкович, номер 66 Владислав Добещук, номер 77 Данила Готман. Головный тренер команды Владимир Бушма. И состав соперников команды GGS United. Полевые игроки. Номер 45 Берзиев Разбердиев. Номер 1 Лев Вячеслав. Номер 10 Воробей Алексей. Номер 11 Козлов Артем. Номер 23 Половик Юрий. Номер 25 Полежаев Михаил, номер 27, Читанава Георгий, номер 70, Шпаковский Николай, номер 77, Мицкевич Дмитрий, номер 83, Ремес Александр и номер 99, Зайонс Артем. И составы, прошу прощения, запасные игроки. Запасные гульцы футбольного клуба НФК Хрумкачи. Брамник Кирилл Щербин, номер 9 Ростислав Серый, номер 18 Алексей Баранов, номер 20 Евген Гордейчик, номер 21 Евген Тройнич, номер 22 Данила Гаврильчук, номер 24 Константин Цветков, номер 36 Александр Томчик, номер 44 Захар Холодов, номер 99 Артем Воронкович. И запасные игроки команды GGS United. Номер 4 Мицкевич Кирилл, номер 5 Шевченя Антон, номер 13 Лебедев Дмитрий, номер 17 Михалев Данила, номер 21 Лебданский Владислав, номер 32 Бурков Владислав, номер 69 Бобровник Матвей. И тренерский штаб команды GGS United. Это главный тренер, как уже было сказано, он же номер 1, он же полевой игрок, он же Вячеслав Глеб, ассистент Дорошевич Юрий, тренерский штаб Турчин Михаил, Петюкевич Артур и Бобровник Матвей. І сьогоднішній матч обслуговують бригада арбітрів на чолі з Вадимом Лянковським. Перший помощник судді – це Михайло Семенов, номер другий помощник судді – це Владислав Аляшкевич, номер 4, так би мовити, Владимир Цвірко, інспектор сестречі Віктор Матюшев. І тим часом ми назираємо, що гульня вже почалася, йдуть перші спроби знайти підход до брами суперника. З м'ячом опинається Арсень Стариков, який звичайно шмат гуляє менавіта з м'ячом, шмат виходить у контакт з суперником і заробляє і на собі фоли, але і жовті картки. Назираємо за їм у гэтым матчі. Особисто зараз він спробує пробити. Високо. Может, навіть докладно? Можна сказати і так. Здається, треба пристралятися гульцам трошки до брами суперника і з гэтага нешта вийде. І пакуль ми бачимо, як вводить Бердієв мяч у гульню. І GGS закидом далеким і, здається, поспіховим. На номер 77-го Міцкевича Дмитрія закидує мяч, але гульня сиходить до кутника. Але там оборонцы спробують отобрать мяч и насычают с собой зону, как бы не дать уже упомянутому нам Міцкевичу пробить, и это удается. Мяч хутка разыгрывая Зигмантович от своей брамы, спробують гульцы перевести мяч у атаку хутенько, как бы не повернулись все остальные гульцы GGS United до своей половы. Очень активные первые минуты, да, сейчас был довольно-таки опасный ответ от GGS United на атаку Хрумкачов. Они своим сольным, нет, не сольным, командным проходом ответили. Удар был такой же мощный и тоже немножко неточный. Ідзе яшчэ один закид, і уже на іншы фланг. Здаецца, што там яны таксама будуць пытацца прабіцца да брамы, але зноўку поспеху не маюць. Ну і пакуль мы толькі пачынаем гульню, хочу запытацца у вас, паважаныя гледачы,
Па-перше, ці добра нас чутно? Адпішыце, калі ласка, каментары. І па-другое, чаго вы чакаеце ад сённяшняй гульні, чаго вы зычыце, мабыць, камандам, чаго вы хочаце пабачыць, альбо наадварот. Ну і такое ж самае пытанне у мяне да майго калегі сённяшняга. Я думаю, что тут ответ будет максимально стандартным. Все мы ждем сегодня большого количества голов, яркой, красивой, но максимально уважительной и корректной игры, проходов по флангу, комбинационного футбола. Что мы зараз і назіраем? Я нужен гнать. Да. Спрабавалі хрумкачы выканаць менавіта тое, што ты казаў, але здаецца, трошачкі не хапіла. Абаронцы паказваюць, што ў GGS яны не дарма гуляюць у стартавым саставе. І зараз яшчэ адзін закід у штрафную, але там, здаецца, не знаходзіць ён адрасата перадачы, але тым не менш. Спрабаваў Даніла Гоцман закінуць мяч на тых гульцоў, хто павінен быць у штрафным майданчыку, але не атрымалася. І GGS проста супакойваюць гульню, даюць падыхаць крыху гульцам і прыдумаць нешта небяспечнае. І ідзе добры закід на нумар 11-га. Гэта Артём Козлов. Тым не менш, Віталь Зимонтович добра робіць сваю справу і забірае мяч у рукі. Мне кажется, пока стандартная история. Команды пытаются посмотреть друг друга, найти какие-то слабые места, пробуют разные подходы через фланги, через центр, комбинируют. Но пока в эти 5 минут очень опасных моментов, наверное, не было. Было пару проходов, но в основном мы видим, что мяч оказывается в руках Гордеева Разберга. Так, менавіта хочется, что тычыцца мяне, хочется, каб гульцы і суперніка і нашыя паказалі яскравы, прыгожы, цікавы футбол. Пішуць нам ужо першыя каментары, я чытаю. Прывітанне з Вільні, прывітанне з Менска, з адраса Серова 18, дзе мы сёння гуляем супраць GGS United. Остатнее так... Со связью все неплохо, получается, мы до Вильнюса докрикиваем. Здаецца, менавіта так, але ж таксама, хто яшчэ нас глядзіць з іншых краінаў ці з іншых гарадоў, ці ўвогуле, адкуль вы нас глядзіце, пішыце у каментары, давайце зробім невялікую пераклічку, павітаемся. І тут Георгій Чытанава, адзін з, здаецца, новаішчэйшых гульцоў у складзе GGS, гучна паведамляе, што ён будзе першы на мячы, але паведамляе ён гэта толькі для таго, каб аддаць яго суперніку. Пока заполню паузу. Забавный момент из того, что удалось увидеть только что. Если я правильно понимаю, правильно увидел, то татуировка на ноге Георгия Читанавы, она, в общем-то, очень похожа и идентична на татуировку Доросси. Ну гэта вядомы, канешне, сімвал, які знаменуе, што футбол ад яго чакаць жорсткі, што гулец падчас матча аддае сябе поўнасцю, не зневажаючы на нейкія там моманты, але тут спрабаваў зноўку Даніла Гоцман закінуць, але зноўку не атрымалася ж. Можно сделать небольшую поправку на погодные условия, на ветер, и немножечко приземлить мяч, наверное, чтобы он чуть-чуть ниже летел, и наверняка это добавит точно мне. Яшчэ адзін закід, і там Владислав Морозик! Владислав Морозик, хлопец, які ў гэтым сезоне, здаецца, цягне на сабе брэмя таго, хто будзе забіваць і забіваць у браму суперніка. Выдаў ён добрую серыю з некалькіх матчаў запар, дзе адзначаўся галамі. Але мінулы матч, які таксама праходзіў на дамашняй арэне для нас, Владислав не здолеў адзначыцца голам супраць БДУ. Чакаем, што ў гэтым матчы выправіцца, і спадзяемся, што не адзін раз. Будет угрожать воротным соперникам. І пішуць нам нават, што глядзяць нас з поля малога каля ворот GGS. Даже прямо оттуда. Перадаем вам прывітанне таксама. Что мы по игре наблюдаем? Мы пока наблюдаем, что как будто бы чуть-чуть инициатива у Крумкашова.
стартовые минуты, как будто бы показали. Ну, у нас, як аматараў заўзятараў менавіта Крумкачоў, гэта можа толькі радзіць. І тут і Буканэджы паказвае, што ён вялікі малайчынка, і што гуляе ён як звычайна надзейна і добра, і ў сутыкненнях 1 супраць 1, ну, здаецца, мне яшчэ ніводны гулец не змог яго прайсці проста, ці наогул проста прайсці. Скажем так. Наперад, хлопцы, конечно ж наперад, толькі наперад, бо слова назад у беларускай мове няма. І зноўку Чытанава тут апынаецца з мячом, аддаваў ён яго на гуляючага трэнера і капітана команды Вячеслава Глеба. Поправлю немножко, капитан это Юрий Воловик. Ну, тым не менш, таксама Вячеслав Глеб, здаецца, таксама важны элемент у структуры GGS. Тым не менш, ты цалкам правы. Тоже еще один интересный момент. Номер на спине у играющего тренера GS United максимально не характерный для полевого игрока. Это номер 1. Возможно, потому что Вячеслав Глеб, он такой один, поэтому взял себе такой номер. Ну, здаецца, ведаем яшчэ аднаго Глеба, але гэта ўсё будзе потым, таму што зараз Сеня Старыкаў добра прарухоўваецца да брамы, праходзіць ён аднаго за адным. Але адціскаюць яго ад мяча, адціскаюць і выбіваюць, але толькі ў аут. І гэты аут недалёка ад брамы, таму чакаем яшчэ адной атакі, так бы мовіць, другім тэмпам. Зноўку Старыкаў дае добрую перадачу на Марозіка, але Марозік не здолеў утрымацца. І яшчэ адзін аут, але ж ужо бліжэй да цэнтру. Прывітанне. Чакайце, прывітанне з Шашин R99. Прывітанне, Алексей. Давно мы вас не бачили, приходите таксама. Очень далеко вводит мяч из аута Георгий Читанару. Прям очень-очень так через полполя зашвырнул. Здаецца, гэта адзін з тых пунктаў, якіх трэба абараніцца футболістам Крумкачоў, бо закід закідам, а можа і заляцець некуды пад ножку нападніку GS United і ператворыцца гэта можа ў небяспечны момант наогул у гол. Але ж зараз той жа самы Чытанава, якога шмат, здаецца, будзе сёння на полі, як і ў іншых гульнях GS. Таксама ён запаўняе сабой шмат прасторы на полі. Ну да, и подчищает действия или же ошибки своих тренеров по команде. Играет довольно надежно. Арсень Старыкаў спрабаваў там перавесці гульню, спрабаваў у штрафны майданчык, але не атрымалася, і Буканэджы абыгрываецца з Янушам Ладуцка проста, каб супакоіць мяч і пашукаць больш добрых і больш цікавых вариантов развития гульни. Отодвигается игра к воротам GGS. Видим, что почти весь состав Крумкачева на половине поля GGS. Расставились, и позиционная атака. Ищут свободные зоны. Пытаются вскрыть оборонительные редуты. Ну і вядома, але яшчэ гэта будзе потым. Хацеў я сказаць нешта, але добры стрэл атрымаўся у аднаго з гульцоў Крумкачоў. Даруйце, не бачу я, хто гэта быў, але якая ж гэта могла быць прыгажосць. Але ж тым не менш тут варта адзначыць, што можа зайграць такі момант, што не забіваеш, не забіваюць цябе. Табе пробіл Тамкович Мирослав. Мирослав можа прабіць і так, і можа прабіць нават і забіць, чаго мы чакаем ад яго і ад астатніх гульцоў сёння. Але ж таксама трэба не зневажаць на абарону. Коскі тут спрабаваў дагнаць мяч, не атрымалася гэта ў яго. І зноўку ідзе закід на правы фланг, там у нас нумар 10 Алексей Воробей. Хацеў ён нечто протиснуть мяч, але же... У него практически получилось. Да. Неджи не позволил ему. Ценой фола, ценой нарушения сейчас будет, видимо, довольно опасный. Штрафной или нет? Или угловой?
По-моему, штрафной. Ну, наколькі я памятаю, суддзя ўздымаў сцяжок угару, таму гэта будзе менавіта Да. штрафны, да, так, штрафны, і Чытанава падыходзіць да мяша. Зноўку ён. Руками бросает отмены. Сейчас посмотрим, как он подойдет. У штрафным майданчыку трошечки мітусня, але здаецца, ўсё пад кантролем. І Януш Ладуцька просто выбівае мяч. Надзейна, каротка, без ніякіх сумневаў, з лёгкай долей іроніі, так бы мовіць. Он сейчас может безопасно, потому что он сейчас снова Читанава. И это уже аут. Можа ён укінуць далёка, можа, але закрываюць гульцы і... Лев. Які небяспечны захід! І... Ой-ой-ой-ой-ой. Небяспечная тут гульня. Здаецца, была... Заміналі брамніку взять мяч у руки. Нападнікі. Ну, конечно же, хочется их забить, хочется значиться неким болевым корыстным дзеяннем для своей команды, гульцам MGS, тому и хлопцы ідуць на ўсё, нават на такія справы. Але суддзя показывае, што ён на поле, ён кантролюе гульню и не дасць ён парушаць правила. Это очередной такой очень опасный ответ. Прям, по-моему, можно сказать, что довольно равнозначно с перекладиной в исполнении Киркачева. Просто свидетельствует о том, что нужно быть внимательным, потому что атака атакой, но про свои ворота забывать не стоит. Так, і проходзіць нумар 23, а гэта у нас Мірослав Тамковіч, які ўжо, здаецца, меў ён магчымасці адзначыцца, і зараз хлопец робіць сваю справу ладна, і, да жалю, не скончваючы гэта нават ударам. Очередная позиционная атака, хорошо, поставились. І зноўку Арсень Старыкаў. Арсень Старыкаў робіць памылку, якая можа быць небяспечнай для нашай каманды, але спокойно здесь, спокойно, Зигмантович. Как здорово опытнейший Глеб прочитал эту передачу, так же и не здорово отдал вперед. Либо его не поняли ребята по команде, либо слишком хитрая передача вышла. Тут трошечки у нас ёсць сутыкненні першае, трошечки спадзяемся, што яны не перайдуць у некія сутычкі, потому что мы назіраем сёння за футболом, не за ММА, не за яшчэ адзін сілавым спортам, а менавіта за футболом. Таму спадзяемся, што за межы спартыўнай барацьбы гэта не выйдзе. Нет, присутствует здоровая спортивная агрессия, но пока явной грубости за эти 15 минут я не видел. По-моему, все очень корректно. Пераходзіць у хуткую контратаку Крумкачы. Тут Морозик аддае на Тамковіча ўсё таго ж, і Старыкаў з ударам! Як небяспечна б'е Арсень Старыкаў! Добра яму пад рабочую нагу выкацілі мяч. І зарабляе. І нават кутнік зарабляе. Здаецца, момант не адыграны до конца. Бачым, што ідуць у штрафную і Буканеджы, і разам з ім там жа Мікіта Кухцік. Увогуле ёсць хлопцы рослыя, ёсць тыя, хто могуць зачапіцца за мяч галавою, каб накіраваць яго ў браму. Ідзе падача нізам. И еще Морозик. Владислав Морозик там выходит на мяч, зарабляет яшчэ. понятное дело, что центральные защитники все пошли в штрафной, потому что с такой контрпометрией они просто обязаны это делать. Спокойно, подбор застаецца таксама за Крумкачамі. Давуд Рыбгаджыеў, да рэчы, разам з Уладзіславам Дапішчуком сёння таксама яны робяць сваю сувязь, так званыя 3 шасцёркі, менавіта якія прынеслі рэзультат у мінулым матчы. Спадзяемся, што і ў гэтым яны таксама адзначацца рэзультатыўнымі дзеяннямі. Усё так, спрацуюць, конечно. І давайте ж азначым ўсё ж таки нарэшце нашых фанатаў, нашых заўзятараў, якія сёння прыйшлі на футбол, якія падтрымліваюць каманду з трыбуны. Ідзе тым за часам захід. Костя Міката атрымлівае свайго выбраць мяч з рук брамніка, але ўсё. Здаецца, момант адыграны. Суддзя дае свісток, які паведамляе пра парушэнне правілаў. Небольшая пауза, как будто бы немного успокоилась игра. Возможно,
команды взяли небольшую передышку перед очередным взрывом, перед очередными эмоциями и опасными моментами. Ебуканежі. Даруйте, я не перестану захопляться тим, як ён гуляє один супроти одного, супроти своїх суперників. Здається, зараз йому у команді, і навіть має бути, що у Лізі немає ровних. Очень спокойно. Як пригожа робить! Владислав Морозик на Тамковича. Морозик! Б'є! Хорошо. Ну, это сейвище. Это Брамник. можно сказать, что сейвище Разберди. Як добре робить. Олеж, Стариков, закид. Чуть-чуть, снова чуть-чуть не хватает точности. Это, возможно, это была не подача. Может быть, удар, может быть, подача. Но мяч мог вернуться в дальнюю девятку. Арсеній Стариков робить стоя, за що, для чого ён і тут опинається. Ён гуляє з м'ячом, ён показує себе, і ён спробує забити ці допомогти своїм партнерам, як гэта зробили яны. І заробив їм кутник, до речі, який зараз подалі Ебуканеджі. Як пригожа, Арсеній Стариков, толькі ми наговорили йому шмат компліментів, ён яшчэ дае нагоду, каб гэта рабіць. Але, не глядзячы на тое, што ён прыгожа абыграў абаронцу, мяч усё ж трапіў да DJS, якія закідамі спрабуюць перайсці да атакі, так бы мовіць, сваю атакуючую форму. Але ж з мячом ужо Януш Ладуцька, які аддае на дальні для нас фланг, там у нас працуюць ёсць такія майстры, як і Владислав Дабішчук, і Давуд Рымгаджыев. Але Дабішчук зараз виразає пригожу передачу на Мирослава Тамковича. Тамкович! Стреляв. Какой же по счету? Здається, 34-й навіть кутник заробляють. Можно говорить, что Влад назревает или нет? Это вот как будто бы какая-то такая атмосфера, обстановка, нагнетание наоборот GS, как будто бы, вот все должно случиться и получиться. Невядома, што хочацца, каб гол адбыўся, і зараз усё кажа пра тое, што ён хутка ўжо будзе. Закидваюць. Выбівае брамнік мяч, здаецца, просто з лініі сваёй брамы ён выбівае мяч рукой. В апошнім моманце не дае ён забіць, не дае ён нагоды для таго, каб кругжы адсвяткавалі сваё першае забіццё ў гэтым матчы. Пока как будто бы самый яркий игрок в составе GS это как раз таки вратарь, который уже неоднократно выручал свою команду. Так, могу тое самае сказаць. І прывітанне з трыбунаў нават нам прилетае. Прывітанне! Яшчэ раз скажу, што менавіта тыя людзі, хто прыходзяць на матчы, хто падтрымлівае нас сваёй прысутнасцю, у шмат чым менавіта яны робяць атмасферу менавіта на стадыёне. Предположу, что они сейчас должны быть довольны. Хорошая погода, солнце и отличная, интересная, довольно напряженная игра в исполнении их любимцев. Так, ну і кажучы, конечно, пра падтрымку, варта адзначыць, што падтрымаць вы можете не толькі словамі, але словамі таксама гэта варта рабіць. У спасылцы у апісанні да трансляцыі ёсць спасылка на Donation Alerts, па якім вы можете перайсці і падтрымаць каманду, падтрымаць каментатарскі склад грашыма. Рабіце і гэта, мы за гэта вам дуже-дуже ўдзячныя. Гэта палепшыць якасць нашай трансляцыі, але ж зараз усё гэта адыходзіць на другі план, таму што з мячом нумар 11, это Козлов, які прабіваў, але Віталь Зельмантович. Здаецца, недзе нават пачаў перажываць Арсеній Кузін, які в гэтым сезоне пакуль прэтэндуе на месца основного кіпера. Ну, опаснейшая контратака, вот случилась та история, при которой слишком сильно увлеклись впереди и немножко забыли про свои ворота. Там был выход Павла Того, и, к счастью, Виталий отлично отработал, спас команду. Видно, что что-то произошло с Вячеславом Глебом, либо устал, либо какая-то травма. Покинул поле, и вместо него в игру вступил номер 32 Бурков Владислав.
Такая ранняя замена, здається, незвично для футболу, і, звісно ж, хочеться, щоб все обійшлося без травм, зачем тільки здоров'я, тільки моцне здоров'я всім гульцам, і тим, хто вийде, і хто зараз на полі, щоб все обійшлося. Не будем забывать, что Вячеслав уже футбольный мир довольно уважаемый возраст, и поле все-таки ненатуральное, искусственное, что тоже сказывается на организме, поэтому, возможно, какие-то... Зажгли свічу! І знову, здається, замінав номер 10 Олексій Воробей. Замінав ён Змонтовичу забрати м'яч, але позиває арбітр до себе менавіта Віталя. Небольшая профбеседа, и игра продолжается. Опинулся без карток, без порушения правил. Это самое головне. Вибивають. Мирослав Томкович зараз робить доволі небезпечний крок. Він запалює таку свічу побольше своєї брами. Сейчас такой небольшой пожар поднимался на половине Кулькашов. У складі футбольного клуба GGS United відбулася заміна. Поле покинув 41-й Вячеслав Глеб. Продолжить матч, перевести игру на У половину углу ступил номер 32 Владислав реализовать свои Прокопов. моменты, которых было уже немало, и были они довольно опасные и острые. Порушення правил відбулося зараз з боку GGS United. Януш Ладуцький спробував хутко вивести м'яч у гульню, але ж гэты прывілей дастаўся Арсенію Старикову. Стариков спокойно на фланзе. Здаецца, як на трэніроўцы гуляюць Лукаши, просто пасуючыся між сабою, і праз гэтыя пасы знаходзяць яны Владислава Морозіка. Морозик! Владислав Морозик. Очень симпатично, да, комбинирует игроки Кулькашов. Через короткий пас, через забегание. Очень нравится. Но сейчас немножко не получилось. Мяч вышел за лицевую, поэтому Владислав будет впереди по разберде. Но в целом немножко успокоилась игра. И слышим громкие подсказки, чтобы внимательно действовали при вводе мяча игроки Кулькашов от Виталия Зигмантовича. Не так шмат Віталій Зигмантович пакуль што сыграў у гэтай разыгроўцы мінскага дывізіёну. Усё ж больш за яго гуляе Арсеній Кузін, які прыйшоў з сваім досведам з першай лігі у Крумкачы. І здаецца, што такія матчы, калі Віталію Зигмантовичу даюць магчымасць сыграць, для яго будуць асабіста важныя, каб праявіць сабе і заявіць Фомічу пра тое, што не трэба яго спісваць з ліку альбо пераводзіць у глыбокі запас. І пакуль у яго гэта, здаецца, атрымліваецца. Очень здоровская и правильная история, когда двое полноценных голкиперов, они конкурируют за место в составе, тем самым помогают прогрессировать друг другу. И тоже важный момент, когда твоя команда атакует, очень важно сохранять концентрацию, потому что одна-две ошибки, контратака, и тебе нужно вручать. То есть нужно быть готовым, нужно быть внимательным, и нужно как раз таки сделать кислую работу, которая может быть не очень много, но которая архиважна. Вот мы и слышим, и видим, что покинувший поле Вячеслав Глеб занялся своей непосредственной работой, и раздает подсказки с бровки. Дуже небезпечно зараз було. Буканеджі виратував Крумкачі від, здається, неминулого пропущеного голу. І тут змішав уже Крумкачі, переходить у свою атаку. 3-2, здається, виходять вони. І номер 70, Шпаковський Миколай у подкаті, здається, гуляє м'яч і вибиває його з-під ног у Владислава Морозика. Добрый напомнил это был гульцам GGS United про то, что не забиваешь, ты забиваешь тебе. І треба не допускати такого каля своєї брами. Ну а Крумкачам ми можемо позичити стільки більш сталої гульні в обороні і недопущення таких моментів. Тоже такой момент хочу заметить. Соглашусь с тобой по поводу Букинеджи. Очень импонирует его игра.
при всей его андропометрии, при всей его внешней грозности, очень нравится, что он бегает с улыбкой. Видно, что он получает удовольствие от игры, и всем при этом очень четко координирует действия своих партнеров по команде. Подсказывает и подчищает. Здорово. Очень нравится. Ну, гэта можа толькі радаваць, таму што Бука, як і шмат некаторых іншых гульцоў, яны прыйшлі толькі на пачатку сезону, але пра гэта потым Марозік ціснуў ён на таго ж Мікалая Стахоўскага і даціснуў до таго, што зарабіў аут для сваёй каманды Сінстарыкаў. Абыгрываецца з Міраславам Тамковіч. І сзади ідзе! Удар головой! Брамнік зноўку ратуе! А разбердзі-бердзіў! Як ён добра гуляе сёння! Якую ён робіць добрую справу для сваёй каманды! Вялікі малайчынка ён! И очередной головой нас ждет исполнение Теркашова. А ў чаце нас паказваюць, што гледачоў зараз 67. Позначце нечым, напишіце словы свае пазыкі для Крумкашоў, ці свае віншаванні, свае нейкія добрыя словы, якія вы б хацелі, каб гульцы пачулі. Вы таксама гэтым можаце іх падтрымаць, ну і таксама выказвайцеся наконт гульні, што вы лічыце, чаго чакаеце. Таксама гэтага мы ад вас чакаем. Передадим небольшой привет подрастающему поколению. 67 зрителей, да? Либо, как сказали бы, эти самые ребята подрастающего поколения. 6-7. Яна Шладуцька спокойно гуляет, спокойно отдает на Владислава Добищука. Але там у выніку матышні мяч находится от GGS и уводит его той же Владислав Добищук. Знову в меню. И якую... Хорошая задумка. Увидел 10 номер GGS Алексей Воробей, что покинул вратарскую зону. Вратарь Крумкашов. Хотел закинуть Малышова, но подкачал исполнение. Тем не менш, это яшчэ одна нагода, каб гульцы не забываліся про тое, што нягледзячы на тое, як якасна вы можете атакаваць, пралезаць можа з самых розных пазіцый. Вот там и подтверждение. В таким стиле Нойера выносить мяч, спрабаваў там Буковскі, здаецца, Крук змагацца за яго. Игра продолжается. Морозик. И... Здаецца, подбежите, допоможите Владиславу Морозику, але закрывали там усіх гульцоў іншых GGS. Таму будзе атака другим темпом назірацца зараз. Адходзіць мяч да Мікіты Кухціка. І цікава була гулька між Данілом Гоцманом і Костою Михати, але не атрымалася забіць так, як планавалася. Тым не менш, ідзе закід у штрафны майданчык, там ёсць магчымасць побароцца Владислава Морозіка. Морозік, Косткі. Костя, поменяйся с Владом местами, вот. Поменяйтесь с Владом местами, вот. Морозик, да. Нечаянно мы сейчас послушали тактические хитрости главного тренера Крумкашова. Но мы вам про них не скажем. Смотрите, наблюдайте. Перейшла так гульня, так бы мовіць, у просто один пункт поля. І там не могуць гульцы ні GGS, ні Крумкашова выйсці адстуль. І будзе зараз закід у штрафную зноўку. Косткі не хапіла росту, і тут спрабаваў біць капітан каманды, бессменны капітана каманды ў гэтым сезоне Яну Шладуцька. Спрабаваў, але не так правильно, на жаль. Хороший удар, но да. Слышим, как трибуны поддерживают и благодарят капитана. Пишет нам у комментариях: Эбука равно clean sheet, which means, что значит Эбука равно не мае пропущенных голов. И здаецца, ну, гэта цалкам станоўчая такая характеристика для гульца. Правильно, потому что узгодзе са статыстыкай за 7 ці 8 гульняў, якія прайшлі,
Пропустили Крумкаши только 2 мяча. Я думаю, что его вот эта вот уверенная игра, она передается в полузащите нападению, поэтому они так спокойно и так с большим удовольствием и радостью убегают вперед, атаковать ворота соперника, потому что знают, что сзади у них такая огроменная, надежная стена. Але ж ужо і галоў прагнем. Здаецца, і мы, і заўзятары, і проста аматары. Тому што пасы прыгожа, і з дапамогай пасоў можна зрабіць шмат, але каб гэтыя пасы перайшлі ў якасць, а якасць у футболе ну это што? Яна звязаная з колькасцю, колькасць гэта забітыя галы. І тут Коски наміката чапляўся за мяч, але суддзя паказвае, што фол, і фол менавіта ўчыніў Коски наміката на Миколая Шпаковского. И знову еще одна пауза, каб просто перевести трошечки. Видим, да, что игроки GS не торопятся успокаивать игру. Нужно немножко передохнуть. Но получится ли у них это? Знаешь, совсем скоро. Постепенно переходит на половину шоу, но опять же все тот же спокойный, надежный 12 номер. Бука Неджи. Ім, як і шмат яшчэ, ды і наогул усімі крукачамі я не перастану захапляцца ніколі, ўжо даруйце мне гэты факт, але як ёсць. І крукачы зараз пераходзяць у атаку, зноў абыгрываецца Мирослав Танкович з Коски намікатай. Коски пераводзіць мяч ніжні фланг, там Данила Гоцман. Гоцман абыгрываецца з Морозиком. Вячеслав Морозик со Старыковым. Аддаваў ён у цэнтр, аддаваў, але не атрымалася. І фаляць у гульцы Крумкашоў. Я думаю, что там умышленно подставлялся Фол потому что каб неяк знайсці магчымасць дайсці да брамы. Бука Неджи, які малайчынка. І зноўку ён. За что? І показваюць на жоўтую картку. І за што, здаецца, не разумеюць ні гульцы. Ні мы, ні гульцы Крумкашоў. Мы не трибуны, не игроки, не тренерский штаб. Крумкашоў не понять. Да и сам Бука тоже улыбается, потому что понятно, что ему была показана желтая карточка, потому что никакой грубости не было, еще шпалкат, но и не нарушений, и уж тем более никакой правым, не нанесено. Попереджував Буку, але такого ми сами не назирали. Мы с тобой очень внимательно за ним смотрим сегодня. Мне кажется, не было грубости в его исполнении. Одна только сияющая улыбка. Может быть, из-за этого. Что, хочешь сказать, что он слепить гульцов? Возможно. Не очень хорошая история для центрального защитника. В первом тайме получить желтую карточку. Чревато некоторыми ограничениями в оборонительных действиях, но я думаю, что он справится и продолжать дальше. Тим часом ззаді є небезпечний момент, є ще один мог би змогла дійти до удару, але ж другим темпом так само накидывали, не отрималося. Он даже спокойно оттиская гульца без порушения правил. Нет, там как бы корпусом соревноваться практически без шансов. Невідомо, это его такая становчая характеристика, фактурность, яка не дозволяє просто Арсеній дає нам пухтик переводить спокійно мяч на Данилу Гоцмана. Гоцман там Кловіш спробував протягнути, так би мовити, удобник, але Амалія трималася його гэта. Ты что? Хочется, что при всем активном выселении на ворота GS, и это мы наблюдаем из раза в раз. Видим, что у нас очередная позиционная атака в атаке в исполнении Крумкашов. Перекатывает мяч недалеко от штрафной площади, ищут вариант для развития этой атаки, но грамотные тактические действия в остановке игроков GS не позволяет. Но связка Неджи Бука и Зигмундовича Виталия исправна GS. Ничего сделать.
Слышно, что главный прошел из Рабушева, просит своих игроков не комментировать действия арбитра, не реагировать, действовать в рамках правил, играть свою игру, и тогда, в общем-то, все получится, все будет замечательно. Вы толькі пагадзіцца з гэтым і з тваімі словамі, і са словамі Владзіміра Фаміча. Нават дадаць няма чаго, але зараз будзе кутнік, другі ці трэці каля нашай брамы, падае яго Штанава і паспяхова падаў ён, знайшоў Александра Грэнца, але гэта ўсё ўжо адыграны момант. Потому што Мірослав Трухович спрабаваў Мірослав працягнуць далі, але не атрымалася яго гэта і атрымалася павярнуцца ўжо на свой бок, адбірае сабе мяч. Не могу посмотреть. Януша оттискают и с нарушением правил. Хочу тебя спросить, как ты думаешь, что мнение по поводу тактических действий команд? Не кажется тебе, что Джейс специально играет вторым номером, зная про атакующий потенциал, про настрой, про задор, заряд Конкашова, и пытается подлавливать на контратаку, которая, в общем-то, довольно острая и опасная? Ну, здаецца, што амаль усе каманды пакуль што ў гэтым сезоне, акрамя некаторых команд, ўсё прайграе потым. Штрафную ідзе гульня, перакідваюць футболисты GS мяч головой и передают нам привет. Не-не-не, не вышел. Передаюць яны, так мовіць, прывітанне нашему медыацэнтру. Яшчэ одно прилетело. Такие опадки с дождю, Белгидромет не передавал. Давайте крыху вернемся, пакуль есть магчымасць да анализа гульні. Нагадайте, калі ласка, свое пытанечко. Вопрос по поводу тактики. Мне кажется, что умышленно и осознанно Джейс играет вторым номером. Прекрасно понимаю, что на равных тягаться, наверное, будет сложно. Ввиду того, что команда довольно молодая и собрана буквально и начала играть буквально в этом сезоне. Но вот их контратаки, они очень-очень острые и опасные. Игра! Тым часам Морозіка павалілі у штрафной, але суддзя не пазначае нічога. Здаецца, што Морозік таксама, ён як дасведчаны нападнік, ён ведае, што як трэба рабіць, што трэба варта недзе падставіць нават пад штуршок, каб зарабіць пенальці, але суддзя не дае ніякіх пазнакаў, таму гульня працягваецца. Ну, што тычыцца гульні GS другім нумарам, здаецца, што амаль усе каманды пакуль што гулялі супраць Крумкашоў менавіта так. І у выпадку GS гэта зусім не дзіўна, таму што гульцы толькі сабраліся, і яны, хлопцы, могуць напрост толькі шукаць свой футбол на працягу гэтага сезону. Таму і гульня другім нумарам можа быць полностью апраўдана, што мы таксама бачылі, дарэчы, і ў матчы з Мінскім морам, дзе гульцы, нягледзячы на то, які антыфутбол яны паказвалі, ужо даруйце мне гэта выказванне, але результата якога хацелі, яны дамагліся. Але здаецца, што, вось казаў я недзе ў сярэдзіне першага тайму, у сярэдзіне першага тайму казаў про тое, што гуляюць у навесы GS, але зараз я, даруйце, хочу забраць гэтыя словы назад, бо гэта не адпавядае рэчаіснасці. Бо нумар 32 Бурко Владзіслав, які выйшаў замест Вячеслава Глеба, зрабіў такі, так мовіць, слалам па броўцы, але не скончылася гэта нічым, дзякуючы павольнай гульне. Влад Морозік! Хацелі забраць мяч, і амаль яго атрымалася, але 2 в 1, ну, складана, скажем так, забраць мяч ці яго захаваць. Интересно, что замена Глеба была не по позиции. Он был в центре. Первый кто-то распособщик, вышедший вместо него 300 номер Бурко Владислав, он больше бегает по флангу, и как будто бы основная острота исполнения GS сейчас исходит именно от него. Добре проходить зона, Януш Ладуцька!
Януш! Ёсть перший гол! Януш Ладуцька! 1-0 робить Йон Лік нарешті. Перейшли всі якісні моменти у колькість. Робиться лише 1-0. Януш Ладуцька, капітан команди, другий матч запар. Одношається гола. Капитан. Случилось то, что должно было случиться, потому что, опять же, гол назревал и наконец-то дозрел. Слышишь, а ты смотреть можно порой? Я инспектор. Можно? Нет, серьезно. Мяч у правого футбольного клуба GGS United забил номер 5 Януш. Не, я не вижу. Януш! Януш! Януш Ладуцька! Давайте сейчас мы комментируем, что вы перерыв, потом писаться. На занавес першого тайму Януш Ладуцька все ж таки робить лікаційну. І скандують фанати. Минуйте ягони, ім'я. Здається, це другий раз, коли фанати сперечаються. Януш Ладуцька. Першим Можно удваивать. И буквально 30-40 секунд До хватило основного часу першого тайму додать для замінку того, на чтобы трибуну. удвоить преимущество туркачам. мені здається, можна вже підводити навіть неякі виніки. Після першого тайму залишилося гуляється у нас одна тільки хвилина. І що ви думаєте, наші поважані глядачі? Що думаєш ти, поважаний мій колега? Розповіді. І ви так само пишіть у коментарі. Мое мнение будет таково, что абсолютно логичная, закономерная игра. Лукачи играют первым номером, много атакуют, как мы уже говорили, чуть-чуть не хватало точности, но в этой ситуации как раз-таки капитан делает то, что должен делать капитан. Берет инициативу в свои, в данном случае, ноги и забивает гол. Гол в раздевалку, чтобы можно спокойно пойти на перерыв, выслушать какие-то корректировки от тренерского штаба, отдохнуть, перевести дух и спокойно, уравновешенно начать против. І закінчився на перший тайм. З ліком 1-0. Віншуємо контакти, заходимо на перепинок і почуємося з вами вже у другому таймі. Попробуйте подключать другие комплекты. Ні, я зараз на компах вас пробую. Так. На ютубе так, может посмотреть. Да я знаю, я в интернете хотел здесь посмотреть. Смотрите. Не, ну На включи мне, пожалуйста. Ну, а что включить? Я трансляцию веду, она на ютубе есть. Да я знаю, ну мне надо хотел по-другому. У нас вот на 20-25. 20-25. Я знаю, что вы тут. На смартфоне я не могу смотреть. Что не видно. Дайте мне 20-25. Ну, это которое не помогло. Попросил народ, потом справа. Ну-ка, еще раз вот этот картон. Чтобы не
Вот. Ну, конечно, а он ничего не свистит. Это очень важный ход. Это для вышибы. Ну, ты в футбол играл немножко? Ну, играл, я Это явно. Я там уже не подсел. Давай мы еще один посмотрим. Ты хороший парень, а я когда-то был инспектором, я уже старый. Так, свистнул 39-21. Такое, что не нужно это писать, такое поле. Это не реагирует. Такие полы надо мгновенно свести, чтобы снять все вопросы. Сейчас передача вправо пойдет. Нет, почему-то лево. Ну, сейчас она переведет, я ж не знаю. Сколько уже? 39-51. 21. Вот, может, видите, Нет, там. это вот этот гол? Здесь вот был. Дальше, Козловой Слава. Бляха, я его не вижу. 39-21. Ну-ка еще 21 поставь. Здесь еще так. Непонятно. Я вроде посмотрел, но это раньше еще было. Ну-ка, вот, может 39 поставь 10 вот так. Вот, это угловой. Вот тут. Ладно, что-то я упустил, наверное, может не так посмотрел, но вроде посмотрел так. Вот это у меня тоже, да. Ну, блин, нет, это не то. Нет, это не то. Что это вот такое нахуй? Да? Не видели этого? Ладно, это... Ну, давай уже карточку посмотрим, желтую как дал. 35-44, да? Ну там... Африканец, да? А? Там, где африканец прямой. Да, там где Пебука нет же, который... Где они нарали, как бешеные. Там вроде такая довольно опасная была игра. Это не у тех... А, все. Сейчас он пойдет. Да. Вот эти 4 да, на одной секунде уже основание. Ну, тут, наверное, Вот тут он пойдет. Ну, Вот, мяч. Двумя определить. ну-ка повторим сделать. Я не понимаю, но он в мяч. Вот. Давай-ка медленно этот момент. Ну, тоже такого вот пенальти вставил, да? Ну, хотя ноги внизу были у него, он не открыл стопы, ничего. Вот посмотри. Медленно надо. А, тут медленно нельзя. Нет, есть. Есть медленно. Не видели. Вот это. Вот так. Это кажется, сам подпрыгнул. Мяч, там же мяч Я был. вам что могу сказать, что можно карточку не давать, можно
сделать игроков вмешания, Конечно. правильно? Как по мне, так он мяч Тем шел, там более- мяч был. Нет, у него. если бы он так вот пошел на стопу, это другое. Вот тут действительно Ну, конечно. нарушение тут было. Ну, то есть, Фол можно было выдавать. ну, не жесткий, конечно. Ну, нам тут очень хорошо было видно этот момент. Спасибо. Пожалуйста. Ну, я уже в экстренных случаях может подумать, если что. Хорошо? высокий, то вполне возможно, что не все устраивало в его атакующих действиях тренерский штаб, поэтому решили поменять, дать отдохнуть и сделать некоторые так Підходить до його Читанава, який, здається, виконує усі стандартні становища своєї команди. штатный исполнитель и рукой, и ногой, и, наверное, голосом. І добре у його отримовується, прокидує він ту передачу у штрафний майданчик, але ж там адресата не знаходиться, і Крумкаши хутенько переходять у контратаку праз паси. Тут Януш Ладудька, Януш аддае на Старыкова, Старыков змагаўся ён за тое, каб схапіць гэты мяч ногой, але не атрымалася. І Хочу очень сильно ошибаться, но есть ощущение, что пока еще не вышли с перерыва игроки Крумкачева. Как-то пока инициатива явно за GGS. По поводу GGS, кстати, я не заметил, но мне кажется, никаких замен в перерыве не было, либо, к нашему большому сожалению и к большому стыду, мы их пока просто пропустили. Если это случилось, то мы обязательно справимся по ходу второго тайма. ну, здаецца, суддзя быў павінны адзначыць, што замены адбыліся, але гэтага запярэджвае яго, але толькі моўна гэтым разам без карткі атрымоўваецца. Марозік абыгрываюцца яны добра з Цвятковым, які толькі выйшаў. Капітан Януш аддае. По игре гораздо злее на второй тайм вышли игроки GGS с гораздо большим запалом, как будто бы, но оно и понятно, они проигрывают, им нужно обыгрываться. Плюс ко всему, я думаю, не ошибусь, если скажу, что Крумкачи являются очень большим раздражителем абсолютно для всех команд. И я думаю, что на Крумкашов все команды, соперники, настраиваются как-то по-особенному. Могу толькі пацвердзіць свае словы і пагадзіцца з імі, бо менавіта ў мінскім дывізіёне тут небяспечна і забівае GGS United. Открывае ён лік у гэтым матчы для сябе. Мы и боялись. Не вышла команда, вышла какая-то еще разобранная, может быть, где-то расслабленная ввиду того, что ввели после первого тайма. Я думаю, что вот этот вот холодный душ в самом начале сейчас их хорошенько встрепенет, по-хорошему, по-спортивному разозлит, и мы будем наблюдать в ближайшие 40 минут совершенно другой футбол. Ну, але ж спадзяемся, што матч скончыцца перамогай нашай каманды. Зараз нас 41 чалавек на трансляцыі. Давайте ж ўсё ж такі, мабыць, выразім неяк сваю падтрымку Крумкачам. Арсеній Старыкаў! Ён забівае! Якую прыгажосць! Па-першае! Па-другое, ён робіць лік 2-1 знову, вывозячы каманду наперад. Толькі мы баяліся, што гульня можа пайсці по нечым дрэнным раскладзе, але ж не, Арсеній Старыкаў робіць ён лік 2-1. Малайчынка, вялікі малайчынка. Самое главное сейчас не повторить ошибку GGS и вот эти вот первые минуты после пропущенного гола, после забитого гола, не пропустить, потому что я сегодня пройдусь, наверное, по всем футбольно-комментаторским шаблонам, но есть же такая штука, наверное, тоже слышал, знаешь, что команда является наиболее уязвимой сразу после забитого мяча. И на примере GGS мы сейчас это увидели. Так, і зараз гэта і паказалі менавіта GGS United праз тое, што, мабыць, забыліся пра тое, што Арсень можа забіць, можа прабіць і прабіць вельмі якасна. Прыстраляўся ён да поля і тут дуже небяспечны фол робіць. Вот интересно, а вот это вот нарушение мышления, на додумывание зрителей. А мне, дарэчы, хацелася б, каб менавіта нашы гледачы напісалі сваё стаўленне да гэтага. Як яны гэта бачаць, як яны лічаць? Ці быў гэта фол на жоўтую картку, ці не? Пішыце. Будем рады почитать, будем рады поучаствовать в диалоге. Мабыць, недзе паспрачаемся, мабыць, недзе пагадзімся, але зараз мы назіраем толькі за гульнёй, як Уладзіслаў Дабіш.
Слышим мы, что трибуны тоже понимают, что нужно поддержать команду. Нужно, чтобы они не потеряли концентрацию. Чтобы вот эту вот агрессию GGS немножко потушить и приглушить. Поэтому нужна поддержка команде, чем трибуны активно занимаются. За это им большое, огромное спасибо. Конечно, яшчэ раз я толькі ад сябе дадам, што вялікі дзякуй трыбунам, вялікі дзякуй вам, паважаны гледачы. Менавіта дзякуючы вам гэта ўсё робіцца, і гэта ўсё адбываецца так прыгожа і якасна. Дарэчы, цікавае назіранне я зараз зрабіў у Владислава Марозіка, і нешта чырвонае калена, чырвоныя гетры, здаецца, разбіў недзе ў сутыкненні, і таксама цішотка ў яго парваная. Гэта паказвае, што Да, там возле номера на майке, на футболке тоже красная полоска. Тоже как будто бы какой-то кровослед. Это... Так, я і кажу пра гэта, што гэта парваная цішотка, здаецца. Цікава, што адбылося, у якім моманце менавіта гэта ён зрабіў. Але ж і яшчэ одно сутыкненне. Фол паказвае суддзя, што фаліў, выйшаўшы на замену Евген Гардзейчык на адным з гульцоў GGS United, и мяч переходит до их. Наверное, стоит представить судейскую бригаду, напомнить, кто у нас являются сегодня судьи. Это главный судья Ленковский Вадим, первый помощник Семенов Михаил, второй помощник Лешкевич Владислав, четвертый судья Цверков Владимир и инспектор матча Матюшев Виктор. Ну и пока есть замінач. А не, заміначки нема, потому что Арсений Стариков уже імчыцца до свайго другого гола. Да жалю, яму гэта зараз не атрымоўваецца. Давішчук аддае спакойна на Давуда Рыбаджыева. Бачым мы эту сувязь 666 так званую. Спадзяемся, што хлопцы зробяць якасць, зробяць прыгажосць. Як ён знайшоў у штрафным майданчыку гульца Крумкачоў. Влад Марозік б'е. Не скончваецца гэта нічым. Пераходзіць хутка ўжо GGS у сваю контратаку. Там адразу 3 гульцы, 3 ў 3, так бы мовіць. Контратака ідзе. Ну вот как-то даже на протяжении первого тайма не раз было замечено, и отмечено, и подмечено, что почему-то очень часто большим количеством вываливаются игроки GGS на ворота Крумкачева. Заигрываются немножко ребята, как будто бы либо не успевают вернуться. Рассуждали мы, что тренерский штаб сделает какие-то корректировки, но учитывая то, как Крумкачи вышли на второй тайм, отыгранный мяч, немножечко, наверное, еще не проснувшись, я думаю, что эти корректировки мы увидим уже совсем скоро. Усё так. І, дарэчы, 6 цікавостак. Сённяшні матч гэта такое мае быць рандеву між не толькі Крумкачамі і GGS, але асабіста паміж двума лепшымі бамбардзірамі гэтага чэмпіянату. Па 10 галоў маюць як гульцы футбольнага клуба Крумкачы. Даруйте, мой любимый Владислав Марозік, номер 7, загаварыўся. Але ж разам з ім і у складзе GGS United ёсць гулец, які забіў таксама 10 мяшоў. И кто же? Сейчас Даруйте. Технологии помогут, подскажут. А пока мы наблюдаем очередную опасную, но снова по какой-то причине неточную атаку в исполнении Крумкачева. Перадалі, так мовіць, прывітанне пры стадыённай зоне мячом. І тут, тым не менш, Міраслав Томковіч спрабаваў ён нешта зрабіць, але не атрымалася, і GGS па сваім фланзе просто спрабуюць працягнуць, але не дае Давуд Рыбаджыеў им это зарабить. Вот как будто бы сейчас игра немножко возвращается на рельсы первого тайма. Крумкачи активно атакуют, висят на воротах, а GGS довольно остро и опасно контратакует. Контратака ідзе, але спрабаваў тут. Не поняли немножко друг друга, не поняли Константин Цветков и Данила Гоцман. Не атрымалася у хлопцаў, да жалю, паразумецца і добра зрабіць разгроўку, якую мае быць, што яны
адпрацоўвалі на трэніроўках. Януш Ладуцька працягвае мяч галавой, але GGS выбівае, каб іхныя гульцы перайшлі у контратаку. І, дарэчы, павяртаючыся да найлепшых бамбардзіраў гэтага сезону, пакуль што гэта у нас Уладзь Марозік і Міцкевіч. Дмітрий Міцкевіч, дарэчы, які адзначыўся голам у браму Крумкачова. То бок зараз ён выходзіць на чыстае першае месца па галох у гэтым сезоне. Добрая нагода, здаецца, для Уладзіслава Марозіка, каб адказаць яму адным, а мабыць і нават не адным голам. Я тут нечаянно подсмотрел, что сейчас готовится замена. И на поле готовится выйти номер 18. Это у нас Баранов Алексей. А кого он будет менять? А нет, пока как будто бы замена немножечко переносится. Поэтому следим за развитием событий. Ведаем мы, што, дарэчы, у Крумкачоў заўсёды другі тайм лепш за першы па колькасці галоў. Гэта можна адсачыць па статыстыцы наўпрост. І просто па ўражаннях ад гульняў тыя, хто сочыць за кожным матчам, могуць, мабыць, пагадзіцца са мной. Калі вы не згодныя, можаце напісаць пра гэта. І тут спрабаваў стрэліць наш... Дарэчы, не наш, але гулец GGS United. Дмитрий Мицкевич, по-моему, да, номер 77. Так. Старался пробить за штрафной. Тоже случилось не очень точно. Ну і хочацца нагадаць, пакуль ёсць замінка ў гульні, што па спасылцы у апісанні трансляцыі ёсць спасылачка на Donation Alerts, па ёй вы можаце перайсці, заданаціць на паляпшэнне якасці працы каментатараў і наўпрост, каб падтрымаць футбольны клуб, каб у нас была лепшая гарнітуры, каб была лепшая апаратура, каб не было тэхнічных замінак. Можаце пераходзіць па спасылцы і пакідаць свае данаты. Зараз Бердієв, здається, просто выбивал мяч, каб подали от брамы. Мне кажется, немножко свалился у него мяч, там задумка была совершенно другой. Опять, наверное, на выбегание, но да, не получилось. Мяч оказался на трибуне болельщиков Крумкачова, которые, по-моему, тоже взяли небольшую паузу, но оно и понятно, потому что отдыхать тоже немножко нужно. К этим ребятам претензий ровно 0. Усё так. Гульцы просто выконваюць свае справы. Іх справа адных бараніць сваю браму ад галоў, справа іншых знаходзіць магчымасці, каб забіць у гэтую браму гол. Костя Цвяткоў аддае на Януша Ладуцьку, Януш аддае на Давуда Рыбгаджыева, а Рыбгаджыеў добра праходзіць, ён па сваім фланзе страляе спрабаваў ён страляць у цэнтр, каб знайсці там некага з нападнікаў Крумкачоў, але не атрымалася гэта. І варта адзначыць, што у мінулым матчы таксама Давуд Рыбгаджыеў адзначыўся голам. Вот та самая замена, которую мы анонсировали буквально пару минут назад. Все-таки она случается, и на поле в составе Крумкачова выходит номер 18 Баранов Алексей. А поменял он кого? Подскажи мне, пожалуйста. Сюль, дарэчы, не бачна. По-моему, это Владислав Марозік. Марозік Владислав, да. Это Владислав Марозік. Добрую якасць гульні ён сёння паказаў, былі ў яго моманты, але ж не атрымалася ўсё ж такі азначыцца галявым дзеяннем яго. Ну, спадзяемся, што атрымаецца гэта ў іншых гульцоў, таму што і Алексей Баранаў, і той же самы Евген Гардзейчык, усе яны могуць забіваць, і, я думаю, любяць забіваць. У складзе футбольного клуба Крумкачы адбылася замена. І тут Арсень Старыкаў, у яго змаганне было з нумаром 11 Артёмом Козловым. У гульню уступіў нумар 18 Алексей Баранов. У выніку мяч пераходзіць да футбольного клубу Крумкачы. Контролирует мяч, спокойно выходит из обороны в атаку, через капитана, через центр, через надежность, через проверенность. Мне вот интересно, ты сегодня отмечал номер 6, номер 66. Это вот эта вот связка сможет на сегодня что-нибудь такое дьявольски хитрое придумать или нет? Как думаешь? Ну,
Думаць я магу ўсё што заўгодна. Найперш я спадзяюся, што яны зробяць нешта прыгожае, нешта якаснае. Ну, а наконт таго, што думаць, то я думаю, што яшчэ мы пабачым як мінімум адзін ці мае быць, што нават 2 галы. Ну и будем верить, что эти голы будут в ворота GGS United. Канешне, спадзяемся менавіта на гэта. І зараз мы нават бачылі, як спрабаваў Владзіслаў Дабяшчук прайсці у штрафную, але ж не атрымалася яго гэта. Тут ужо зноўку Арсень Старыкаў трымае мяч добра і... Хорошая была задумка, но прочитал соперник. Пас пяткой. Красиво, эстетично. А тут Данила Госман, як он образає передачу, виразає на Алексея Баранова, Баранов, стітка на Рыбгаджиева, Давуд! Снова немножко сбиты прицелы. Чуть-чуть. Ведаеце, па маіх назіраннях амаль птушак я тут у гэтым раёне не бачу, і здаецца мне вядома чаму. Ну, Давуд Рыбгаджиев можа забіваць. І спадзяемся, што будзе. 1-2 моманты прыстраляецца і забівае. Тым больш, што лік дазваляе, лік 2-1, я нагадваю. И мы наблюдаем, что, наверное... Нет, не первая. Первая замена была... Мирослав Томкович. Сейчас будет вторая замена в составе GGS United. Трэба гол, трэба. Конечно ж трэба. Один, потом другі, потом трэці. Ну там ужо і чацвёрты, конечно, будзе. Першая гэта сустрэча у гісторыі гэтых дзвюх каманд, і хацелася б, канешне, каб адзначылася яна перамогай, і перамогай упэўненай, каб даць задзел на наступныя гульні. І пазначае суддзя пра тое, што замена адбываецца в составе GGS United. На поле выходит номер 5 Шевченя Антон, а поле покинул номер 99 Зайонц Артём. Дзякуем за гульню і футбалістам таксама GGS, бо у тым ліку дзякуючы ім мы зараз можам назіраць гульню прыгожую, цікавую і вартую таго, каб яе глядзелі. Буквально снял с языка, да, тоже хотелось поблагодарить и конкретно ушедшего с поля игрока, и в целом всю команду, которая, напомним, является очень молодой, дебютантом, но при всем при этом дает очень качественный бой, и пенальти не случилось. Здаецца, што яшчэ пазначалі ўсе, хто можна, пра тое, што павінен быць 11-метровы удар, але суддзя пэўна стаіць на сваім, што парушэння правілаў не было. У складзе футбольного клуба GGS United адбылася замена. Поле пакінуў нумар 99 Артём Зайонц. Хацеў Чатанава ўводзіць мяч у гульню. І, здаецца, не выконвае ён тое, што просіць яго арбітр. Часам такое можа скончыцца нават папярэджаннем, а мы ведаем, што у Чатанавы ёсць яшчэ і адно выдаленне ужо ў гэтым сезоне. Ён адзін з 2 гульцоў, які атрымоўваў дыскваліфікацыі падчас гэтага сезону. Ну і думаю, што не хоча ён паўтарыць гэта яшчэ раз. Алексей Баранов аддае на Мирослава Томковича. Томкович разом з Арсенем Старыковым будуць спрабаваць прыдумаць нешта. Там зараз набягае Данила Госман. Старыков закидвае на Алексея Баранова. Баранов скидвае галавой. Крыху не хапіла Янушу Ладуцьку, каб скончыць гэты матч, гэты момант голам. Абаронца добра выканаў сваю справу і вынес мяч. Выразаў перадачу зноўку, яшчэ одну. Скидка на Старыкова, Арсень! Снова буквально там считанных сантиметров, полуметров не хватает, чтобы мяч оказался в сетке ворот GGS United. Арсень Старыков можа рабіць. Мы ведаем, як прыгожа. Ён паказаў ужо гэта нам адразу ў другім тайме, адразу пасля прапушчанага голу. Косці Цвіткоў таксама паказвае, што не дарма яго выпусцілі на замену, што можа ён зрабіць якасную справу. І ён яе робіць, павяртае мяч у ногі Крумкачоў. Януш. Назіраем. Абыгрываецца ён з Арсенем Старыковым. Старыков на нумара... Так, здаецца, на Мікіту Кухціка, номер 13-го.
Нет, по-моему, это был 24-й. Цветков Константин. Ну, гэта, По-моему, гэта ўжо не мае сілы, таму што быў момант, якім можна было забіваць, але не скарысталіся мы ім. Таму Евген Гардзейчык, які выйшаў на замену, нагадваю, просто спакойна, без аніякай мітусні, спрабуе развіць новую атаку Крумкачоў. пока у нас небольшая пауза в игре наблюдается, я думаю, что ты со мной согласишься, что игра смотрится, игра довольно задорная, местами жесткая, но не грубая. Одна желтая карточка, если я не ошибаюсь, да, была показана. И показана она, опять же, повторюсь, нам не совсем было понятно решение главного арбитра. Комментировать мы его, понятное дело, не будем. Но показана была максимально неожиданному, улыбчивому человеку. Так, і Буканеджі атрымаў яе. І зараз ўжо яго на полі няма, тому што, здаецца, каб не рызыкаваць. Не рисковать, да, тренерский штаб, не подставлять футболиста под возможное удаление, которое влечет за собой последующие дисквалификации. Поэтому было принято решение, скорее всего, его поменять. И видим, что есть некоторые разногласия, да, какие-то такие взаимные высказывания со стороны тренерского штаба и судейской бригады. Так, хочацца толькі нагадаць, конечно, яшчэ раз, што мы назіраем тут за футболам, і хочацца менавіта глядзець на гульню, на галы, на перадачы, на моманты, а не на нейкія спрэчкі, як і славесныя, тым больш не хочацца глядзець на нейкія сутыкненні між гульцамі. А дзеля гэтага арбітр тут і існуе, каб трымаць гульню пад сваім кантролем. Дабішчук пракідвае, ён добра пракідваў, але Чытанава спакойна выбівае мяч і пераводзіць яго пад кантроль сваёй каманды. Нумар 11 зараз мячом у нас спрабуем прайсці ён двух гульцоў Крумкачоў, не атрымоўваецца гэта, а атрымацца апынуцца на газоне. Спадзяемся, што без траўмаў ўсё было і зычым толькі здароўя гульцу. Какой-то очень неприятный момент случился, да, с номером 11, с Козловым Артемом. Держится он за голову. Надеемся, что все будет в порядке. Вот видим, что приносит ему свои извинения Добищук Владислав. Да, повторимся, что игра довольно корректная, довольно уважительная. И да, где-то кость в кость, где-то там с разговорами, но не грубят, не фалят. Ну, паўтарую себе толькі, што зычым здароўя гульцам. По поводу судей, кстати, да, вот не скажу, что он прям, то есть судья рослый, фактурный, крупный, заметный, но с точки зрения вмешательства в игру не ломает, не свистит, не останавливает и как бы это некорректно не прозвучало, не портит, то есть свою работу Арсень! Отлично. Арсень Старыкаў, малайчынка, спрабаваў ён яшчэ раз прабіць. А наконт суддзі я скажу ад сябе толькі, што добра, што мы яго шмат не бачым, а шмат бачым гульцоў, шмат бачым футболу. Бо, здаецца, менавіта гэта ідзе на карысць гульні, бо калі было па-іншаму, то было б больш складана, я думаю. Угловой в исполнении Крумкачоў и... Ёсць гол! И кто забил? Зусім нечакана і для нас, здаецца, і для, мае быць, што і вас, але забіваюць. Особенно неожиданно Крумкачы. для Бердиева Разберди, который всячески тащил свою команду, выручал и спасал. Если не ошибаюсь, снова капитан. По-моему, зараз снова капитан оказался можем на мы- дальней штанге и замкнул эту подачу. Да? Так, Януш Ладуцька оформіў дубль. Януш, які малайчынка? Ну, капітан, одное слово. Не дарма і носіць павязку, не дарма яму даверылі. Голом адзначыўся Януш Ладуцька. Нагадаю я вам. Капитан на 146%, когда у нападающих что-то идет не так, когда полузащита немножко барахлит, приходит он, успокаивает и делает свою работу. І тут спакойна, здаецца, ўжо можна трошки нават супакоіцца, бо перавага ў 2 мячы ўсё ж таки надае сэнсу таму, каб трошки адпачыць, але ж Чытанава, бачым, як ён спрабуе тут паказаць свой дрыблінг.
очень похвально, не сдаются, борются, стараются. Опять же, повторимся, Який якісний отбор зараз у його, до речі, був, але ён не здолів заховати м'яч. М'яч футбольного клубу GGS United забив номер 5 Януш Ладуцько. І тут гулець, який зовсім недавно був на газоні. Артем Козлов протягує м'яч добре до гульні. Дає на Олексія Вороб'я. Воробей стріляє у центр. І там нікого не знаходить. І м'яч вибивається Очень за опасная межи контратака поля. была, да, в исполнении GGS. Опять вот случилась та же ситуация, что по какой-то причине игроков GGS в штрафной Крумкачев случилось почему-то снова больше. Немножко увлекаются ребята атакой и немножко забывают, как будто бы либо забывают, либо максимально уверены в своей защите и в своих воротах. А тим часом я знову назираю, що нас нават 72 чоловіки ціле на трансляції. Коли ви хочете повіншавати, коли ви хочете позичити нечага гульцам, то пишіть свої пожаданні. Я думаю, що яны обов'язково це і прочитають, і, звісно ж, їм буде дуже приємно. І так само нагадую про підтримку, про донати по посилці у описанні нашої трансляції на Donation Alerts. Очень приятно, что такая техническая шутка, что 12-й игрок с поля ушел в составе Крумкачев, но 12-й игрок все равно присутствует на стадионе. И речь про трибуну, про болельщиков. Так, велике дякую і завзяторам, і просто аматорам футболу, які прийшли, каб підтримати команду, каб підтримати і своїх, і, мабуть, за GGS. Так само фанати прийшли, і просто аматори футболу. Ми дякуємо всім і зичимо, каб тільки більше людей було як і на наших трансляціях, так і на трибунах. По этой причине мы радуемся каждому новому подключенному человеку в трансляции. Не отмечаем, у нас было 67, у нас было 4, у нас сейчас 72. 74 навіть зараз. Але всього це не має ніякої ваги, бо іде ще одна атака. І спроба Арсенія Старикова ударить. Арсень. Чуть-чуть не хватает точности. Но предположу, что тут уже может сказываться и усталость, потому что у нас на табло 72-я минута. Матч уже близится к своему логичному завершению. Понятно, что силы покидают. И второй мяч на поле. Але дякуючи нашим поважаним болбоям з футбольної школи Груани, дякуючи їм, його хутко прибирають. І тим часом був небезпечний момент, у перекладину м'яч летів, але ж ад яе адскочыў ён у поле, а не за лінію брамы. Таму гульня працягваецца. И тут у нас Мирослав Томкович хотел набраться. Немножко, да, очень такая тонкая проникающая передача была на капитана, но небольшое недопонимание в рядах Крумкачева. Так, але ж варта ж адзначыць гэтым разам і GGS United, якія гуляюць у цікавы футбол, не глядзячы на лік, і што яны не закрываюцца. Не свалилась команда, да, в грубость, в какую-то там злобную агрессию, пытаются играть в футбол, пытаются следовать, наверное, своему плану. Хотя, насколько уместно сейчас пытаться играть вторым номером, или же, как ты думаешь, или же, может быть, не дают Крумкачей никак ничего сделать, не дают им перехватить инициативу, и несмотря на приятный перевес в счете, продолжают свою игру, продолжают атаковать и стремятся увеличить преимущество и счет на табло. Спадар Алексей у нас пытается, кто найлепшы сёння акрамя деда. Хотелося б... Мы адкажем на гэтае пытанне, калі ж вы нам падкажаце, хто такі дзед, хто мае такую мінушку. Тут зараз быў даволі жорсткі, але гульня ў мяч, адбор быў жорсткі, але ў мяч. Я думаю, правильно будет сказать, что есть константа, что лучший всегда болельщик, 12-й игрок. Это как бы по умолчанию. А вот в составе Крумкачева, да, дождемся подсказки, кто такой дед. И я думаю, что выскажем свои мнения по поводу лучших. Вядома, але ж зараз Алексей Баранаў, як добра адыгрываецца яны з Арсенем. Арсень страляў там у штрафную, каб знайсці, мабыць, Януша Ладуцьку, але ж не атрымалася яго гэта. І спрабуюць добра зрабіць слалам такі, так бы мовіць. Рабілі яны... Сложно было одному, там не было никакой поддержки, поэтому там шансов практически на какой-то успех и не было. Предположу, что дед — это капитан. И есть у меня какое-то такое ощущение, что, возможно, это относится к нему. Мае быць, што і так, але ж такім чынам
калі не казаць пра Януша, то мы можам згадаць адразу ж Арсеня Старыкова, які адзначыўся голам, Давуда Рабгаджыева, які толькі выйшаў на замену. Не играет. Тут у нас мог быць небяспечны момант, але суддзя паказаў становішча па-за гульнёй. Ну яшчэ ж таксама Віталій Зігмантовіч, які у некаторых момантах проста ратаваў браму Эбука Неджы, які зіграў, на жаль, толькі адзін тайм, але тым не менш ён зрабіў за гэты тайм якасную працу. І замена у складзе футбольного клуба GGS United. Да, вместо Георгия Читанавы. Спасибо за игру, наверное, будет уместно ему сказать, потому что отдавался полностью, и вопросов вообще нет никаких. На поле вышел номер 4 Мицкевич У Кирилл. складе футбольного клуба GGS United отбылася замена. Поле покинул номер 27 Георгий Читанава. Вялікі дзякую менавіта Георгію Чытанаве, таму што сёння яго было шмат у гульні і паказвае на сябе менавіта з пункту якасці. Але ж ужо на яго фланзе іншы гулец, і тут Арсень Старыкаў разам з Лёшам Баранавым зноўку спрабавалі прыдумаць нешта, зноўку намагаліся знайсці. Да. Так, Если я не ошибаюсь, то Читанава является одним из основателей команды. Тоже такой интересный момент. И основатель, и действующий игрок, как и Вячеслав Глеб, который является и игроком, и периодически, точнее нет, является тренером и периодически игроком. Так будет правильнее. ну гэта ж, конечно, вядома добра, але ж пра гэта потым Януш Ладуцька. Януш! Малойца. Януш спрабаваў ён ужо захадзіць, я думаю, на хет-трык, і на гэтым, я думаю, што ён не спыніцца. І бачым, што рыхтуецца замена. Тройная замена. В составе Крумкачоу. Януш Викторович Дед. Януш Викторович Дед. Интересно. Раз он дед, тогда, наверное, будет уместно поздравить и его, и всех остальных, и игроков, и штабы, и судей, и болельщиков с юбилеем белорусского футбола, а точнее упоминанием, которое случилось буквально на днях. И если я правильно помню, то этому упоминанию стукнуло аж целых 115 лет. С И- юбилеем. Віншую, далучайся да віншавання. Можете таксама павіншаваць і нас, і іншых гледачоў у каментарах. Заклікаю да гэтага. І назіраем мы ажно трайную замену адразу. Поле у нас пакінулі нумар 23 Міраслав Тамковіч. Акрамя яго гэта зрабілі таксама Януш Ладуцька, які сыходзіць на поле з 2 мячамі у сваім У актыве. складе футбольного клуба Крумкаче отбылися 3 І замены. хто ж яшчэ пакінуў? Номер 5 Януш Ладуцька. Номер 23 Мирослав Тамкович. Ось ми про Міраслава ми таксама сказали. Данила Гоцман. Дякую за гульню. І Даніла Гоцман, який таксама сьогодні зробив великую уклад у перемогу. Номер 36 Олександр Томчик. Номер 44 Захар Холодов. Виходить у гульню у нас і Ростислав Серий, Захар Холодов і Олександр Томчик. Гульцы, якія таксама адзначаліся яскравымі і результатыўнымі дзеяннямі на працягу і гэтага сезону, і мінулых, так бы мовіць, папярэдніх. І зараз мы назіраем за аутом. Как ты считаешь, это какие-то замены по позиции, дать уставшим игрокам отдохнуть, или же неиграющим игрокам дать практику, потому что, ну, не хочется забегать вперед, но счет позволяет выпустить резервистов и дать им практику. Ну, акрамя таго, што гэта практыка, гэта наўпрост магчымасць і даць магчымасць адпачыць гульцам асноўнага складу сённяшняга, каб іншыя таксама адчулі мяч, адчулі гульню і ўзмацнілі нават. Бо мы ж ведаем, што менавіта ну, скажем так, не менавіта, а у тым ліку дзякуючы і добрай лаўцы запасных крумкачы дасягаюць добрага результату. Яскравы прыклад, я не перастану яго прыводзіць, гэта Улад Марозік, які выйшаў на замену ў матчы з Спартак Мінск і пасля гэтага адзначыўся пентатрыкам. Таму гэта таксама і заяўка, акрамя таго, што гэта магчымасць адпачынку і напрост гульнявой практыкі, гэта заяўка на результат, на больш якасны. И вратарская линия тому тоже подтверждение, потому что сегодня, как мы помним, в воротах у нас Зигматович Виталий, который, если я правильно помню, в прошлых турах был на замене. Так,
Замість яго все ж таки гуляе больш дасведчаны гулец, звычайна Арсень Кудзін, але сёння магчымасць даў галоўны трэнер згуляць і Віталію Замантовічу, што я лічу цалкам правільным рашэннем, каб гульцы не забываліся на тое, што ёсць канкурэнцыя, і канкурэнцыя спартовая. Ну, чтобы они понимали, что тренерский штаб помнит про них, следит за ними, и шансы будут предоставляться всем. Видим, что еще одна замена в составе GGS United. На поле выходит номер 21 Левданский Владислав, а с поля ушел номер 11 Козлов Артем. Если я правильно помню, то один из, наверное, самых острых, самых опасных игроков в составе GGS. Так, вы бачылі мы яго ў небяспечных момантах, бачылі у проста гульнявых пэўных момантах, але ж футбаліст дзякуе за гульню. Мы працягваем назіраць далей. Арсень Старыкаў зноўку з мячом, зноўку гуляем з Алексеем Барановым. Баранов, як добры ён пракідвае мяч, і Ростислав Серый тут разам быў ён з угловой. З Томчыкам Александром спрабавалі яны прапіхнуць гэты мяч у браму, але ж Бердзіеў стаіць на сваім і не дае гэтага зрабіць. Тебе не показалось, что там снова было нарушение, которое могло потенциально повлечь пенальти 10-метровый? Как будто бы вот трибуны были в этом тоже снова уверены. Мае быць і такі расклад, але ж суддзя не даў свістку, таму гульня працягваецца. Ідзе падача Гудніка, і тут ужо суддзя дае свісток. Парушэнне правілаў парушаюць крумкачы. І GGS United будзе увозіць мяч у гульню. Мы пропустили еще одну замену, да? Или... Не совсем были понятны действия, ну да ладно. Я думаю, что типа смотрит, может быть, нас подправит и подкорректирует. А что по поводу турнирной таблицы? Кстати. Ну, про турнірную таблицу што казаць, для крумкачоў гэта дуже добры результат. Страцілі ўсяго толькі 2 пункты, зіграўшы ў нічыю з Менскім морам. У астатнім GGS United як маладая каманда, і якая не мае пакуль што шмат досведу выступленняў у нават другой лізе, ідуць на апошнім месцы, але ж я лічу, што гэта не паказчык таго, што каманда дрэнная, ці трэба неяк зневажаць на іх, альбо казаць нешта дрэннае. Зусім не. GGS United гэта цікавы праект, новы праект, які, я спадзяюся, будзе паказваць цікавую, добрую, якасную гульню на працягу не аднаго сезону і, мабыць, нават у самых разных дывізіёнах. Я могу пазычыць ім толькі наилепшего и только поспехов в будущем. Полностью соглашусь, потому что не видел других игр, но конкретно по этой игре, по тому, что показывает GGS, как стараются игроки, последнее место в турнирной таблице, оно выглядит несоответствующим. Потому что есть желание, старание, запал, даже, наверное, в каких-то моментах видна тренерская рука Вячеслава Глеба. Напомню, который является играющим тренером. И, кстати, возможно, наши зрители, болельщики узнают какой-то интересный факт, который связывает тренера GGS United и Крумкашова. Как ты думаешь? Ну, калі гледачы ведаюць, то пишите, мы вам скажем, ці правыя вы ці не. Было ли там что-нибудь такое эдакое году в 16-17? Будем ждать. Пайшла вам подказка. Так, і тут тварам гуляе футболіст GGS United, самадана, каб толькі перахапіць мяч, але гэта яго не атрымоўваецца. Крумкачы зноў працягваюць свой ціск. Забавное выражение будет сейчас, такая приятная рутина. Крумкачи атакуют, GGS отбивается, а мы с тобой можем порассуждать про какие-то футбольные, околофутбольные вещи. Хочу сказать такую штуку про новичка, про GGS. Команда пытается к себе привлекать внимание разными способами, в том числе и медийными. И я помню, что несколько туров назад команда привлекала Александра Плухвича, заслуженную легенду белорусского футбола. И, если я правильно помню,
но почему-то в этой игре его нет. Дмитрий Лебедев тоже пополнил состав GGS, тоже легенда белорусского футбола, заслуженнейший и опытнейший человек, который уже завершил карьеру, но тем не менее его, предполагаю, что позвали, и он продолжает. И из интересного, по-моему, Виталий Булыга числится в составе GGS. Тоже видел эти новости, даже какие-то моменты с его участием в играх. Но сегодня по какой-то причине его нет. Возможно, потому что он связан с основной его деятельностью с высшей лигой. Бачимо зараз такий прихожий момент фейерплей. Ну, прихожий він тільки тому, що все ж таки спинили гульню, каб Арсеній Стариков покинув поле, і замість його вийшов на поле Гаврильчук Данила. Данила Гаврильчук, номер 22. Спадзяемся, што Арсенія будзе без траўмы і ён зможа долучыцца да кромкай-шоу у наступных матчах. Номер 8 Большому Арсеній сожалению, страшно Стариков. Дякую наблюдая за то, гульню. как Арсений плюхнулся за бровку Угольний и уступ тянет номер ногу. 22 Данила Гаврильчук. Есть вероятность, что там что-то не очень приятное с ним произошло. Зычым здароўя. Видим, что маленькие болельщики побежали оказывать помощь, ту, которую они могут, как минимум морально-волевую, поддержать, подбодрить. И Зусім побач з намі, здаецца, ідзе гульня. Цікава назіраць і крыху нават страшна, бо не ведаеш, куды мяч паляціць у наступны момант. Але заканчваецца ўсё добра для усіх, акрамя GS United, таму што мяч пераходзіць да крумкачоў, і крумкачы распачынаюць яшчэ одну чарговую атаку. Тым не менш, якую хутка спыняюць. 86-я минута у нас на табло. И, опять же, трибуны не умолкают, трибуны гонят своих любимцев. И команда отвечает на эти призывы атакующими действиями, что тоже не может не радовать. Казалось бы, игра практически, не будем забегать вперед, но игра практически сделана. Можно уже немножко выдохнуть, поиграть вторым номером, но, я так понимаю, это не наши методы. Ну, вядома, на спыненым на даным дадзеным моманце спыняцца не трэба, не варта. Але ж ўсё ж таки найперш мы хочам пабачыць прыгожую якасную гульню, і каб гэта не ішло праз траўмы ці нейкія небяспечныя моманты для здароўя футбалістаў. Таму найперш ўсё ж таки лічу, гэта варта адзначыць. Ну і Арсеній Стариков зноўку ж хачу павярнуцца да яго, пакуль ён зусім не сышоў з увагі ў гэтай гульні. Все в порядке, он вроде бы спокойно идет к скамейке запасных, немножко прихрамывает, но жмет руку болельщикам. Кажется, что все обошлось. Хочется, конечно ж, подякаваць найперш Арсенію за яго той такі аб'ём працы, які ён робіць кожны матч, за яго гол у гэтым матчы і тыя стрэлы, якія ён рабіў у браму суперніка. Я правильно понимаю, что резервный судья показывает дополнительное время или еще рановато? До основного часу другого тайма дадзена мінімум 3 хвилини. Усё так, суддзя, нягледзячы на тое, што ідзе толькі 88-я хвіліна, ужо пазначыў, што гуляюць не 2, а цэлых 5 хвілін наперадзе. Алексей Баранов спакойна аддае мяч на фланзе. Абыгроўваюцца гульцы там з Косці Цвятковым. Константин Цвятков аддае на Алексея Баранова зноўку. Баранов выйшаў толькі ў другім тайме, і, здаецца, запас моцы ў яго вялікі, і што будзем чакаць, што ён зробіць. Мае быць, што адзначыцца ён галевымі дзеяннямі. Добра прайшоў зараз гулец GGS United, варта гэта таксама адзначыць. Шукае ён магчымасць аддаць мяч тым, хто яму дапаможа ў этой атацы, і знаходзіць, але гэта ненадоўга, таму што свежы гулец Данила Гаврильчук, номер 22, які толькі выйшаў замест Арсенія Старикова, перахапляе мяч, і крумкачы зноўку спрабуюць ісці ў атаку. Давай немножко порассуждаем. Матч близится к завершению, поэтому, наверное, уже можно попробовать обозначить, по нашим мнениям, лучших игроков в обеих командах. Как ты считаешь, кто в составе Крумкачева и кто в составе GGS сегодня были самыми яркими, самыми полезными, может быть, самыми интересными игроками? Так, ну, найперш, конечно ж, прыходзіць на розум гэта у нас Януш Ладуцька, які забіў 2, які капітаніў, які кіраваў гульнёй,
які падключаўся ва ўсіх момантах, і тыя галявыя былі не адзінымі момантамі, дзе мы яго бачылі на, так бы мовіць, авансцэне матчу. Таксама Арсеній Старыкаў, які, акрамя таго, што адзначыўся голам, таксама проста сваю гульнёй пацверджвае той выбар, які робіць трэнер звычайна кожны матч. Выбар выпускаць яго ў асноўным саставе. А в составе GGS? У складзе GGS, на мою думку, трэба адзначыць і гульца, які адзначыўся голам. Гэта у нас Дмітрий Міцкевіч. Хлопец выйшаў на чыстае першае месца у такім змаганні бамбардзіраў, якое ідзе падчас чэмпіянату, абагнаўшы Уладзіслава Марозіка, які сышоў з поля без галявых дзеянняў у гэтым матчы. Другі матч запар, дарэчы. Таксама я нават магу адзначыць таго ж самага Георгія Чытанаву, які быў ва ўсіх момантах, здаецца, што ва ўсіх момантах небяспечных, якія былі у GGS у гэтым матчы. Гэта звязана з тым, што ён, так бы мовіць, асноўны выканаўца ўсіх стандартаў каманды і проста актыўны гулец, які заўзее за сваё дзецішча, бо ён з'яўляецца, здаецца, адным з заснавальнікаў. Полностью соглашусь, и от себя, наверное, добавлю, что как минимум по первому тайму, а даже где-то и по второму, я бы в список лучших добавил вратаря. GGS — это Бердиев Разберди, потому что то количество сейвов, которое он совершил, если бы не он, то счет был бы ощутимо крупнее. Куды больш вялікі. І суддзя на гэтым прыпыняе гульню. Все, я все понял, потому что табло немножечко выключалось по техническим причинам, и мы сейчас видим не совсем корректное время исчисления, но фактически, да, отыграли 3 дополнительных минуты. Усё так. Мы дзякуем за гэтую гульню. Із GGS United. Мы дзякуем вам, паважаным гледачам, мы дзякуем футбольнаму клубу Крумкачы. Віншуем з перамогай. Зычым моцнага здароўя тым, хто мог паахвяраваць у гэтым матчы здароўем. І на гэтым мы з вами развітваемся. З вами былі каментатор Іван Бартніцкі И Ефимович Евгений. Спасибо. Шчыра дзякуй, яшчэ пачуемся. Дякую за падтрымку, сябры. Сачыце за нашими соцсетками, а ў наступныя выходные запрашаем вас падтрымаць каманду. Разам зможам перамагчы.